Рогатий. Я? Не я. Ты мне здраджваешь, шалава. Уся вёска ведае. Усе кажуць, што ты спіш з жано. Хто кажа? Твоя маці, сёстры, сяброўкі? Адчапіся! І чаму ты ў гэтай сукенцы ў такі час? Гатую табе сняданак, падаючы тваіх кароў, прыбраўшы хату, пакарміўшы курэй. Ён тут. Я адчуваю. Хто? Хто? Твой жано. Знайду прыдушу. Вядома, ён тут. У шафе. Схавала, калі пачула твае крокі. Адчыняй! Ды не трэба. Чаго чакаеш? Адчыняй! Добрый день. Паскуднік. Паскудь. Ты ж бачыш, што гэта не жано. Што за недаробак? Не ведаю, клянуся, упершыню бачу. Но паглядзі на яго. Я не магла здрадзіць табе з ім. Гэта праўда. Вось, падымаю правую руку і клянуся. Я мэтр Дюрок, парыжская адвакатура. Вось мантыя. Стрэльба. Не адчыняйце, паслухайце адваката, збярэм усе факты. Не нервуйся, друже. Не трэба вяртацца да хаты без папярэджання. Шалава!